Напярэдадні Новага году ўсе чакаюць нейкага цуда. У кожнага свае чаканні і спадзяванні. Хтосьці спадзяецца на Дзеда Мароза, хтосьці на Святого Мікалая. Людзі ж больш практычныя чакаюць цуду ад сваіх дэпутатаў, якія паспяшаліся наведаць свае выбарчыя акругі. І тыя не падводзяць. Праблемы вырашаюць, нібы арэхі шчоўкаюць. Толькі вось узнікае пытанне. Якой халеры тады робіць улада мясцовая, і ці патрэбна там столькі чыноўнікаў? Калі дэпутаты парламента вырашаць мясцовыя лакальныя праблемы, чым мусіць менавіта займацца мясцовыя дэпутаты, мясцовых саветаў. І гэта тады задае лагічнае пытанне, а ці сапраўды вертыкаль працуе на Лукашэнку? Усё ж будзем справядлівымі. Мясцовыя ўлады маглі б вырашыць шмат такія пытанні, але ж усё фінансаванне ідзе з Мінску. Таму і прыходзіцца падключаць сталічных дэпутатаў. Вось як паэтычна пачынаецца сюжэт у мясцовай раёнцы пра дэпутацкі прыём Анатолия Сіўко. Зима, декабрь. Холодный ветер гуляет по улицам города, но в стенах Глубокского райисполкома тепло и уютно. Ну чым не казка? Дэпутат вырашыў пытанні з падтапленнем дамоў у горадзе, і з перапоўненым аўтобусам, і з высокім плотам, якім сусед адгарадзіўся ад суседа. Нібы Польшча ад Лукашэнкі. А вось кіраўніку экалагічнай арганізацыі не пашанцавала. Хацеў ён за дзяржаўныя грошы адрамантаваць экалагічную сцяжынку, што ў свой час была зробленая на грошы еўразвязу. Пачыналася ўсё прыгожа, розныя спаборніцтвы там праводзіліся, але еўрапейскіх грошай не стала, і ўсё прыйшло ў заняпад. Дэпутат выслухаў эколага і паслаў па грошы яго не на 3 літары, а толькі на 2. Туды, дзе ён раней іх і браў. Что касается общественной организации, то ей рекомендовано активнее привлекать спонсоров и заинтересованных лиц. А дзе ж ты знойдзеш зараз тых спонсараў, калі адгарадзіліся яны ад Беларусі як ад чумы? Дарэчы, імя эколага і назву арганізацыі раёнка нават не палічыла патрэбным назваць. Што ж, не будзем называць і мы, каб не наклікаць якой бяды. Дарэчы, раней глыбокаму шанцавала больш, бо дэпутатам акругі быў Владзімір Андрэйчынка, які ўзначальваў палату з 2008 па 2024 гады. Мясцовае начальство просто рассыпалася яму ў падзяках. Огромные слова благодарности я хочу выразить с этой сцены нашему уважаемому депутату, председателю Палаты представителей Национального собрания Республики Беларусь Владимиру Павловичу Андрейченко. Калі ж лукашэнкаўскі парламент узначаліў Ігор Сергіенка, то перавага перайшла да суседня, Пастаўскага раёну. І зараз там наперабой хваляць свайго дэпутата. І бальніцу ён дапамагае будаваць, і вайсковым пенсіянерам дапамог. Нават ракету ў паставах з яго дапамогай паставілі, каб ворагі трасліся ды баяліся, і нават у страшным сне не думалі сюды сунуцца. Таму и хвалить Игоря Сергеенку на все лады кіраўнік району. Те просьбы, которые мы к нему обращаемся, тоже он держит все на контроле и старается всегда помочь. Вот, поэтому за это хочется ему сказать огромное спасибо, и нам, конечно, всем повезло, что у нас есть такой депутат. Асабліва ж удзячныя мужыхары вёскі Гута, якія дачакаліся нарэшце чистой воды. Осуществилась наша мечта. И мы очень благодарны Сергеенко Игорю Петровичу за оказанную помощь. Вось толькі аднавіць працу мясцовага шклозаводу, які ў свой час і даў назву паселішчу, ужо не дапаможа ніякая вада, не ачышчаная ад жалеза, ні нават святая. Не дапаможа тут ні Ігор Сергіенка, ні нават Александр Лукашенко, пры якім, дарэчы, і лунула это прадпрыемства. Але ж ці павінны сталічныя дэпутаты займацца мясцовымі праблемамі? Галоўная задача депутата ў парламенце гэта складанне і падача законапраектаў, таму што менавіта у парламент вырашае нацыянальнага ўзроўня пытання. Калі мы кажам пра працу дэпутата парламента ў выбарчых акругах, то дэпутат выязджае, каб паглядзець, як працуюць гэтыя законы і ўнесці потым змены і папраўкі ўжо на заканадаўчым узроўні. А як тыя законы могуць працаваць, калі ў краіне не да законаў? А без палітычных рэформаў законы не запрацуюць. Ды саму выбарчую сістэму трэба рэфармаваць. Калі людзі галасуюць за партыйныя спіскі, то яны разважаюць на тэму, чым адрозніваецца ідэалогія адной партыі ад другой, чым будзе адрознівацца законапраект ад адной партыі ад іншай. І тады людзі
разважаюць над гэтымі пытаннямі, так, а не думаюць пра то, як вырашыць толькі мясцовыя лакальныя праблемы. Галоўная задача дэпутатаў парламенту – гэта распрацоўка, абмеркаванне і прыняццё законаў, якія рэгулююць жыццё краіны. Спадзяёмся, што некалі так будзе і ў Беларусі. Жыццё не стаіць на месцы, і рана ці позна змены наступяць і ў Беларусі. Вядома ж, хочацца, каб яны наступілі як мага хутчэй. Усё вам найлепшае ў новым годзе. Здароўя, веры, надзеі і любові. З Новым годам! Зміцер Лупач, Белсат.